Далёкі час, калі над родным краем гучэў твой голас і набору зваў. Ідуць гады, а мы не забываем і слоў тваіх маланкавых, і спраў. Добрый дзень, прыхільнікі беларускай літаратуры. Сёння з вамі мы бліжэй пазнаёмімся з жыццём і творчасцю вядомай беларускай пісьменніцы, цёткі. Сапраўднае імя Алаіза Пашкевіч. Пражыла мала, напісала не вельмі многа, але ў гісторыі беларускай літаратуры 20-го стагоддзя займае пачэснае месца. Нарадзілася 3 ліпеня 1876 года у фальварку Пешчын, недалёка ад горада Ліды, у шматдзетнай шляхецкай сям'і. Дзіцячыя гады будучай паэтэсы прайшлі у сям'і дзеда, у Тэрэсіне. Ад бабулі Лізачка, як пяшчотна называлі яе ў сям'і, навучылася пісаць і чытаць па-польску, бо сям'я была каталіцкага веравызнання. Ад старой нянькі, якая ведала шмат казак і песень, пераняла любоў да народнай творчасці. Пасля смерці бабулі 9гадовую дзяўчынку бацькі забралі да сябе. Пашкевічы на той час жылі ў вёскі Стары двор. Алаіза займалася з хатнімі настаўнікамі і праяўляла здольнасць да навукі. У 1894 годзе Алаіза Пашкевіч адразу паступіла ў 4 клас прыватнай жаночай гімназіі Веры Прозаравай у Вільні. Вучыцца давялося з вялікімі перапынкамі, бо сухота і дрэннае харчаванне падарвалі і без таго кволы арганізм. Алаіза скончыла гімназію ў 1901 годзе, а пасля іспытаў у 1902 годзе атрымала званне хатняя настаўніца. Праўда, настаўнічала нядоўга, усяго каля года. Прычына ў тым, што яна марыла прадоўжыць вучобу, і таму Алаіза, зарабіўшы крыху грошаў, падалася ў Пецярбург. Тут яна паступіла на курсы выхавальніц і кіраўніц фізічнай адукацыі Лесгавта. Біяграфіі паэтэсы пецярбургскія гады займаюць асаблівае месца. Рэвалюцыйныя ідэі захапілі Алаізу. Яна разам з сябрамі арганізуе круг беларускай народнай асветы і культуры. Калядных і велікодных свят сіламі гуртка выдаваліся кніжачкі-пісанкі. І менавіта там былі надрукаваны першыя вершы цёткі. Цяжка жыць, трудзіцца, калі няма долі. Жыта не радзіцца на мужыцкам поле, скапы ў малоту не болей асміны. І еш за работу чорны хлеб з мякіны. Прыйдзе восень, трэба заплаціць падаткі, а тут няма хлеба і грошай нехваткі. І жыві, як знаеш, з бяды выручайся, калі сілу маеш, долі дажидайся. Дзе ж ты, моя доля, дзе ж ты захавалась? Без цябе няволя і бяда засталась. На руках мазолі, дзень і ноч труджуся, не маючы долі, бедным спаць ложуся. А устаўшы рана, возьму косу ў рукі і іду да пана касіць яго лукі. І за 40 грошы дзень косой махаю, кажуць, пан хорошы, дали Бог, не знаю. Аканома знаю, ды і як не знаці, што дзень спатыкаю тут на сенажаці, што дзень слухаць трэба, як ён лаіць брыдка, не пражыць без хлеба. Цярпі, мой Мікітка, цярплю, сцяўшы зубы і косой махаю, сонца сушыць губы, смагі паміраю. А дамоў вярнуся, дзе ж тут аддыхаці, і зноў бяруся косу пакляпаці. Каб назаўтра рана з востраю косою сенажаць у пана выкасіць з расою. Дзе ж ты, моя доля, дзе ж ты, адгукніся. Пасля 2гадовага знаходжання ў Санкт-Пецярбургу Алаіза вяртаецца ў Вільню. Атрымаўшы медыцынскую падрыхтоўку на курсах, яна працуе фельчарам у псіхіятрычнай лячэбніцы ў Новавілейцы. Алаіза, натура баявая і поўная творчай энергіі,
У гэты перыяд свайго жыцця, здавалася, была ўсюды. Вось яна ў Санкт-Петербурге чытае свае вершы на вечарыне. У Вільні выступае з прамовамі на маёўках. Як актрыса вандруе па Беларусі з тэатрам Буйніцкага. Мала ўдзел у жаночым з'ездзе ў Маскве ў 1905 годзе ад жанчын Беларусі. Пагроза арышту і судовай расправы за ўдзел у рэвалюцыйных падзеях у Вільні прымусілі цётку ў снежні 1905 года пераехаць у Галіцыю, на Ўкраіну. Гледзячы на цяжкае матэрыяльнае становішча, цётка выпускае ў Жоўхве, недалёку ад Львова, свае зборнікі вершаў «Хрэст на свабоду» і «Скрыпка беларуская». Першых пачала друкаваць падручнікі для дзетак беларусаў. У 1906 годзе выйшаў падручнік «Хрэстаматыя», першае чытанне для дзетак беларусаў. У ёй былі змешчаны аўтарскія вершы, апавяданні, казкі і прыказкі. Таксама Алаіза Пашкевіч мела дачыненне да выдання газет «Наша доля» і «Наша ніва» і фактычна была рэдактарам часопіса для моладзі «Лучынка». З лучынкай паволі ў зімовую ночку з хаты да хаты пойдзем шукаць. Мабыць, забыты людзьмі ў куточку хлопец-сіротка, дзе хоча чытаць. Можа, дзяўчына, спраўшы кудзельку, будзе ў запечку маркотна сядзець, або ў зімовую нудную нядзельку праз выбіту шыбу на поле глядзець. Падойдзем да іх мы з лучынкай, пасвецім, аб роднай старонцы сцікавіма іх. Можа, з лучынкі іскры размецім у думках і ў сэрцах сіл маладых. І мо з лучынкі іскры гарачы асвецяць цёмны хлопцаў куток і распраменяць вочы дзяўчаці, ахвотней сядзе прасці лянок. Паволі, ціха, у роўнай меры будзем з лучынкай наперад спяшаць, з вёскі ў вёску, праз кожныя дзверы, клікаць, каб моладзь святло выйшла ўзяць. Моладзь, вы сіла ў кожнай хаце, вы сонейка, радасць для бацькі, для маці. Вучыцесь, старайцесь, багаццесь у сілы, бо жжэ вас з надзеяй край наш радзімы. У 1908-1909 годах цётка жыве ў Кракаве і вучыцца ў Ягелонскім універсітэце. У эміграцыі пісьменніца вельмі сумавала па родным краі і ў сваіх вершах малявала яго з ностальгічнай ідэалізацыяй. І душна, і цесна, і сэрца самлела мне тут на чужыне, здалёк ад сваіх. Як птушка на скрылах ляцець бы хацела, як хваля па моры плыла бы да іх. Узнялася б, здаецца, расінкай на хмары, а хмары бы ветрам сказала я гнаць. Далёка, далёка, дзе сняцца мне чары, дзе боры густыя над днём нам шумяць, дзе пацеркай белай вілля прабегае, дзе вільня між гораў гняздо сабе в'е, дзе кожна дарога і крыж мяне знае, дзе ўсё чыста вярнуцца заве. Там я нарадзілася, вырасла ў волю, там першыя словы вучылась казаць. Затое сягоння ляцела б стралою, там з імі, з усімі год моладзь спаткаць. Ой, мілыя, мілыя, снегам пакрытыя загоны, лясочкі, дарожкі мае. Эх, як вы ў сэрцы маім не забыты, як часта абраз ваш у думцы ўстае. А вы, бледны твары, панураны ў працы, і ты, друг мой, смутак з іх слёзных вачэй. Прыміце сягоння, прывет мой гарачы, каб жыць нам было ў гэтым годзе лягчэй. Вярнуцца на радзіму цётка змагла толькі ў 1911 годзе, калі выйшла замуж за інжынера, дзеяча сацыял-дэмакратычнага руху Сцяпана Кайрыса. У 1915 годзе цётка працавала ў беларускім таварыстве дапамогі пацярпелым ад вайны. Удзельнічала ў арганізацыі беларускіх школ, настаўніцкіх курсаў у Вільні. Дапамагала ў будаўніцтве дзіцячых прытулкаў, а таксама лячыла хворых, як сястра міласэрнасці.
У 1916 годзе Алаіза Пашкевіч прыехала на пахаванне бацькі ў вёску Стары Двор і засталася на некаторы час, каб ратаваць блізкіх і землякоў ад тыфу. Але, на жаль, сама заразілася гэтай хваробай і пайшла з жыцця 5 лютага. Цётка адышла ў нябыт у росквіце творчых сіл, не паспеўшы здзейсніць значнай частцы задуманага. Бессмяротнай засталася яе творчасць. Мара Алаізы стаць песняй у народзе збылася. На магіле зыду дубам, пачну шаптаць братнім губам аб іх долі, аб свабодзе, стану песняй у народзе. Пастух дудку з мяне скруціць, як зайграе, кроў замуціць, як засвішча, кожны стане. Што за гранні, што за гранні, што то будзе з гэтай песні ў нашым людзе. Востры зубы, як бы спілы, колюць, рэжуць, цягнуць жылы, смаляць, паляць, пякуць, студзяць, старых, малых са сну будзяць, як на вуглях кожны стане. Што за гранні, што за гранні, што то будзе з гэтай песні ў нашым людзе. Ліс дубовы пад хлеб сцелюць, жолудзь яго ў жорнах мелюць, а где толькі дудка свішча, людзі бягуць, як на грышча, як на дзіва кожны стане. Што за гранні, што за гранні, што то будзе з гэтай песні ў нашым людзе. Чытайце кнігі цёткі і прыходзьце да нас у Пружанскую бібліятэку.